Як пераклады ўплываюць на ўласную творчасць, ведае мой сённяшні суразмоўца Валерый Пшыгоцкі. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальпяровіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Валерий, можа такое нясціплае пытанне, прабачце, але вот ваше прозвішча гаворыць пра тое, што род ва ўсякім разе ваш дастаткова багаты, з багатай гісторыі, так? Так і ёсць, ён быў такім. А ўвогуле ведаеце вы сваё радаслоўнае дрэва? Па бацьку я ведаю да прапрапрадзеда. Ну і хто ваши прапрадзеды? Збяднелая шляхта. А вот як вот вы ставіцеся ўвогуле да такіх вот сямейных паданняў, да гісторыі сваёй сям'і, да тых, вот скажем, успамінаў, ці чулі вы ўспаміны вашых блізкіх, родных, бабулі, дзядулі, бацькі, маці? Я чуў, але гэта было не тое, каб часта, але чуў. Што чуў, то, канешне, мне ліслівіла, таму што я бачу, што ў нашым родзе прынята шанаваць свой род, прынята шанаваць тых, хто жыў да нас, і па сутнасці гэта, канешне, не можна не задавальняць. І мая задача ў тым, каб гэта захаваць і перадаць потым. Ну, гэта важна вельмі, таму што калі мы гаворым пра гэта, гэта і ёсць, так сказаць, патрыятызм, гэта і ёсць любоў да радзімы, каб ведаць свой род, ведаць сваіх блізкіх, ведаць сваіх бацькоў. А вось Барысаў для вас гэта горад блізкі, родны? Так, напэўна, калі пытаюцца, дзе ён знаходзіцца, я адказваю, што ён знаходзіцца там, а ўсё ж такі ў першую чаргу ён знаходзіцца тут. Ну, гэта вельмі важна. Вы вучыліся ў школе, вы з філалагічным ухілам, так? Не, насамрэч, філалагічны ухіл з'явіўся ў ліцэі пасля 9 класа. Ну, тым не менш, вы выбралі эканамічную прафесію, вы выбралі вось нешта звязанае з эканомікай, так? Насамрэч не. Проста так супала, што у БДЭУ была такая спецыяльнасць, як факультэт міжнародных бізнес-камунікацый, і, па сутнасці, па спецыяльнасці я перакладчык-рэферэнт. І у нас, канешне, былі эканамічныя спецыяльнасці, але склалася так, што большасць ўсё-такі складалі прадметы, якія былі звязаны так ці іначай з лінгвістыкай і філалогіяй. А эканамічныя дысцыпліны, яны, канешне, былі ў меншай ступені. А мовы. Вот я хочу сказаць, што, конечно, я вельмі паважаю людзей, якія ведаюць мовы, таму што сам вельмі у свой час хацеў паступіць у інстытут замежных моў. Вот, не атрымалася, на жаль. Вот, а можа, на шчасце, таму што я знайшоў іншую прафесію. Вот калі да вас мовы прыйшлі, і, конечно, калі вы ведаеце англійскую мову, вы ведаеце іспанскую, так? Вот, гэта ж здорава. Калі гэта да вас прыйшло? Насамрэч, на гэтае пытанне адказаць даволі складана, таму што, неяк так прыйшло, метадам выключэння. Я проста памятаю, што ні біялогію, ні хімію, ні матэматыку, асабліва геаметрыю я не любіў ніколі. А здаваўся такі адзін варыянт мовы. Руская, беларуская мовы. Ну, а там, дзе руская, там уже і замежна падключаліся. Ну, а праўда гаворыць, вот я з многімі людзьмі гаварыў, якія валодаюць многімі мовамі, паліглотамі так званымі, яны гавораць, што дастаткова ведаць дзве мовы і астатняе ўжо лёгка. Гэта залежыць ад таго, пра якія мовы мы гаворым, таму што калі ты вывучаеш еўрапейскі і раптам захацеў пачаць вывучаць, скажам, тую ж кітайскую, гэта будзе не так лёгка. А вы не хацелі кітайскую вывучаць? Не? Еўрапейскія мовы. А вот якія першыя пераклады вы зрабілі і з якой мэтай увогуле? Ну, я разумею, зараз вы прынялі вас у саюз пісьменнікаў, выдалі вы кніжку. Ну, напэўна ж, вот, калі вы зрабілі першы пераклад, пра што вы думалі, дзеля чаго вы гэта рабілі? Я памятаю, што гэта было ва універсітэцкія гады, акурат калі я навучаўся ў БДЭУ, і тады я зачытваўся рускімі перакладамі Байрона і падумаў, чым я горша, я ж вывучаюся на перакладчыка, чаму б мне паспрабаваць самому. Ну і тады я яшчэ пачаў рабіць, але гэтыя першыя спробы былі няеглыя, максімальна няеглыя, таму што я займаўся проста капіраваннем. Сваёй ідэі не было. Гэта толькі потым да мяне пачало даходзіць, што варта ўсё-такі чытаць арыгінал па-свойму, нешта сваё ўкладаць. Так атрымлівалася, што я бачыў гэта зусім пад іншым, скажам так, углом,
чымся той же Маршак, якім я зачытваўся ў свой час, ці там тоже Пастэрнак. Я ведаю, што многа перакладчыкаў, якія перакладаюць на рускую мову, а потым з рускай мовы, так сказаць, існуюць іншыя пераклады ўжо на беларускую мову. А вы адразу з арыгінала перакладаеце на беларускую мову. Калі прыйшло гэта такое жаданне, рашэнне? Гэта рашэнне прыйшло, калі я вывучаўся ў Ін'язе, таму што я падышоў да аднаго з выкладчыкаў і паказаў свае нарыхтоўкі перакладчыцкія. Гэта былі прыпавесці Роберта Луіса Стывенсона, і яна, гэта жанчына, яна параіла мне ўсё-такі перайсці на беларускую мову, таму што нічога гэтага няма на па-беларуску. І я запыталася, як у вас з беларускай мовай, я кажу, ну, нармальна, валодаю, больш-менш. І яна сказала, што так паспрабуйце на беларускую перакладаць. Ну і так і распачалося. Мудрая выкладчыца. Конечно, наколькі цяжка перакладаць менавіта тыя, можа быць, моманты, звязаныя з нейкімі моўнымі складанасцямі, таму што ў кожнай мове, асабліва ў мастацкай літаратуры, это ж тэхнічную перакладаць лягчэй, а ў мастацкай літаратуры ёсць жа, ну, розныя вобразныя схемы, розныя сістэмы, так сказаць, розныя сінонімы і гэтак далей. Наколькі гэта цяжка рабіць? Адпаведнік знайсці? Так, ну тут я думаю, што не варта шукаць 100% адпаведнік, таму што мовы розныя, і таму вобразнасць яна адрозніваецца. І таму, калі ты знаходзіш іншы вобраз, скажам, проста больш блізкі па сэнсе, але іншымі словамі, то выкарыстоўвай яго. І тут яшчэ, канешне, варта вылічваць матэматычны падыход, таму што вершы, калі казаць пра вершы, вершаваны пераклад, гэта заўсёды матэматыка, гэта алгебра. Я, дарэчы, любіў алгебру, не любіў геаметрыю, а вось алгебру любіў. І з ёй у мяне ніколі праблем не было. І там у межах аднаго верша трэба вылічваць колькасць складоў, каб перадаць трапна, максімальна трапна. Ну вось вы прынялі вас у саюз пісьменнікаў. Я памятаю, як Алексей Чарота, прадстаўляючы вас, сказаў, што гэта першы выпадак, калі мы прымаем у саюз пісьменнікаў чыстыя пераклады. Перакладчыка, чалавека, які перакладае, выдаў кніжку перакладаў. Вы сябе лічыце пісьменнікам? Складанае пытанне. Ну, напэўна, хутчэй нечым так. Таму што калі параўноўваць, усё ж пазнаецца ў параўнаннях. Калі запытаць, хто больш хто? Ты перакладчык ці пісьменнік? Я скажу, што я перакладчык. Я магу паказаць дыпломы, але у мяне няма дыплома пісьменніка. Ну, дарэчы, прытым вы прынялі ўдзел у конкурсе паэтычным, і вы там атрымалі дыплом? Так, гэта дзякуючы Вользе Рацэвіч, якая мне параіла ўдзельнічаць, таму што першапачаткова я даслаў гэта ў маладосць, у рэдакцыю маладосці праз электронную пошту. І потым яна мне ператэлефанавала і сказала, што з такім творам лепей удзельнічаць у літаратурных конкурсах. Акурат тады збіраўся ладзіцца маладзік, а я пра яго нічога не ведаў, таму што мне няма дзе шукаць інфармацыю, мяне няма ў соцсетках ніякіх. І таму праз добрых людзей, мірней без добрых людзей, кажуць, яна параіла мне, а вы прыміце ўдзел. Ну, кажу, давайте, робім так. Ну, вось прыняў. А спрабавалі вы неяк пісаць на замежных мовах? Так, гэта адбылося літаральна зусім нядаўна. Дзякуючы такой асобе, як Змітрок Марозаў, які параіў мне, настойліва параіў перакласці ягоныя дзіцячыя вершы для унучак, якія жывуць у Англіі, для ягоных унучак на англійскую мову. Я спачатку аднекіўся, таму што казаў, што ў мяне няма такога досведу, але ён сказаў, ты паспрабуеш, і ў цябе атрымаецца, я ў цябе веру. Ну вось і дзякуючы, мабыць, адчуванню мовы, нешта атрымалася. І потым, калі ягоная дачка напісала мне, скажам, на электронную пошту, яна сказала, што дачкам спадабалася, потым яна скінула відэа, як яны зачытвалі гэтыя вершы на памяць. І прыемна, канешне, калі твае пераклады зачытваюць па сутнасці на крок бліжэй да Маршака і Пастэрнака. Гэта вельмі важна, таму што я думаю, што пераклады нашых твораў беларускіх, маю на ўвазе, на англійскую мову, на іншыя мовы, канешне, вельмі цяжка, калі перакладчыкі гэта робяць з падрадкоўніка. А калі рабіць чалавеку, калі ведае добра мову беларускую і ведае добра замежную мову, то, напэўна, гэта карысна перакладаць нашых пісьменнікаў на замежныя мовы. Відавочна, таму што на сённяшні дзень гэта праца
Я думаю, што толькі распаўсюджваецца. Яна прыняла новыя абароты, і я думаю, што ў гэтым рэчышчы мне ёсць яшчэ што сказаць. А калі вяртацца да гэтай кніжкі, пераклады якіх пісьменнікаў тут надрукаваныя? Дарэчы, гэта сусветная класіка, гэта мой любімы Байрон і Стывенсон, гэта проза у большасці. Гэта Хенлі, гэта сябр Стывенсона. І ёсць іспанскія пераклады, ёсць адзін толькі. Ёсць адзін з французскі пераклад. Ну, наколькі я ведаю, не так проста перакладаць творы сучасных пісьменнікаў замежных. Ну, там яшчэ аўтарскія правы, там ёсць нейкія іншыя складанасці, але ўсё-такі ці ёсць у вас у планах перакладаць творы не толькі класікаў, але і сучасных пісьменнікаў? Насамрэч, я не зусім разумею, куды сёння ідзе увогуле мастацкі кірунак у гэтым рэчышчы, таму што проста не разумею, я не ведаю чаму, але мне зручней, скажем так, паразумецца з класікамі, таму што яны ўжо зразумелыя іншымі і хочацца ад сябе нешта дадаць у гэтым кірунку. Можа, таму, што яшчэ ў іх мова такая класічная і менш усякіх жарганізмаў там і гэтак далей. Ну, так і ёсць. Хаця, па сутнасці, калі яны пісалі, у той час гэта маглі быць і тыя самыя жарганізмы. А потым яны, скажем так, проста лаканічна ўліліся ў тую ці іншую мову і зараз ужо не ўспрымаюцца так. Ну, вось прынялі вас у саюз пісьменнікаў, вы цяпер, так сказаць, прафесійны пісьменнік, перакладчык. Якія планы ў гэтым сэнсе? Працягваць тое, што і рабіў пакрысе. Працягваць перакладаць класіку. Тут, насамрэч, поле не аранае. Таму што, па сутнасці, на сённяшні дзень на беларускай мове існуе не так шмат літаратурных перакладаў, якія, па сутнасці, адлюстроўваюць сусветную класіку. І таму трэба, канешне, у гэтым рэчышчы сказаць сваё слова, наколькі магчыма. Ну, вот вы сказалі пра сваіх любімых пісьменнікаў. Вы сказалі пра свайго любімага Байрона, а вы, канешне, тых пісьменнікаў любіце, якіх вы перакладалі. А каго вы любіце з беларускіх, рускіх пісьменнікаў? Беларускі пісьменнік мой любімы гэта Васіль Быкаў, безумоўна, гэта першае месца. Тут нават без канкурэнцыі. І яшчэ з беларускіх я б адзначыў, канешне, напэўна, пісьменнікаў 19 стагоддзя. Мне чымсьці падабаецца Францішак Бухшевіч. І адзначыў бы, канешне, Максім Богданович, пісьменнік 20 стагоддзя, таму што гэта, па сутнасці, піянер у тым, што тычыцца паэтычных перакладаў. І як бы яны не былі, харошыя ці плахія, ці дрэнныя, па сутнасці, ён першапачатковец, і таму да яго пытанняў не можа быць. Вот вы показали вот каля сэрца Барысаў. Чым, вот, за што вы любіце так Барысаў свой? Я не ведаю, я там нарадзіўся. І, па сутнасці, да яго любоў паўторную адчуў тады, калі пачаў жыць тут, у Мінску. Ну і вот все-таки это город, я бываў у Барысаве, хороший город. А якія самыя любімыя месцы там у вас у Барысаве? Я дуже люблю шпацыраваць па лясах. Я нарадзіўся ў месцах, дзе, па сутнасці, шмат сасонніку, і я там люблю хадзіць па лясах, па сцяжынках тамашніх, тутэйшых. Вы не футбольны заўзятар? Не. Не? Ну што, Барысаў яшчэ многія любяць за тое, што там у свой час была каманда БАТЭ. Яна і зараз ёсць, але славы той ужо, на жаль, няма у гэтай каманды. Но вы таксама адчуваеце патрыятызм у гэтым сэнсе? Ну, цяпер уже крыху меней, канешне, па зразумелых прычынах, таму што зараз яны ўжо так не блішчаць, як раней. Але, што зробіш? Гэта наша каманда. Будзем падтрымліваць. А з кім вы, можа быць, з барысаўскіх пісьменнікаў, творцаў вы, можа быць, кантактуеце, сябруеце? Насамрэч, мала з кім. Нам пашчаслівілася пазнаёміцца з Еленай. Мы пазнаёміліся на кніжнай выставе, на кніжнай кірмашы. Яна працуе у бібліятэцы цэнтральнай Барысаве. Вось, ну і ўсё, па сутнасці. А чым вам падабаецца Мінск? Мінск, зноў жа, прыродай і камунікацыямі. Тое, што, па сутнасці, у любую кропку можна дабрацца без усялякіх перашкод. Вы ўжо сябе лічыце сталічным жыхаром? Напалову. Все-таки напалову. Барысаў нікуды не дзенецца. Ну што ж, а вот што б вы хацелі пажадаць, можа быць, вот сёння вашым блізкім і родным? Блізкім родным я хацеў бы пажадаць трымацца,
верыць у лепшае і ніколі не прыгнечвацца перад абставінамі, які б цяжкімі яны не былі. Ну что ж, я думаю, что это пожаданне можно и вам адресовать, и я жадаю вам плёну, поспехаў во ўсіх ваших думках, пачынаннях і ва ўсіх ваших справах. І нагадаю нашим телегледачам, што сённяшнім маім гостем быў пісьменнік, перакладчык Валерый Прыгодскі. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.